Чаму Путін, калі пісае, не хоча глядзець уніз? Бо не хоча бачыць пачатак свайго канца. Прывітанне, зноў субота, зноў з вами Слава Манацкі, і мы зноў спрабуем знайсці ў сумных навінах хоць нешта смешнае. Паехалі! Лукашенко сустрэўся з моладдзю. Сустрэча адбылася ў Палацы Незалежнасці. Там Лукашенко разам з піянерамі і БРСМаўцамі заклаў алею пакаленняў. То бок вырашыў прынесці сваю працу разнастайнасці і ў гэты раз пасадзіць дрэва. Падчас сустрэчы Лукашенко прызнаўся, што яму не вельмі падабаецца Палац Незалежнасці, бо ён зроблены ў занадта сучасным стылі, а Лукашенко любіць элементы мінулага. І гэта сапраўды так. Узяць, напрыклад, яго любоў да класічных касцюмаў, працы ў полі, прыгоннага права. А з нагоды некаторых яго заяў канал Пул Першага увогуле можна перайменаваць у Пул Першабытнага. Падчас сустрэчы Лукашенко паразважаў наконт нейрасетак і выказаў думку, што ў Беларусі нейрасеткі ніколі не заменяць людзей. І з гэтым цяжка спрачацца. У Беларусі ў прынцыпе цяжка замяніць нават аднаго чалавека. Паразважаў Лукашенко і пра вытворчасць беларускіх машын. Нібыта мы атрымалі ў спадчыну ад цаўка вялікі машынабудаўнічы патэнцыял. І гэта так. Але, на жаль, за гады кіравання Лукашэнкі адзіная машына, якую ўдалося стварыць і якая выдатна працуе, гэта машына рэпрэсій. Журналісты, якія асвятлялі гэтую сустрэчу, адзначылі, што Палац Незалежнасці быў створаны не для самого Лукашэнкі, а для людзей. Там, напрыклад, цяпер праводзяцца экскурсіі для арганізаваных груп, падчас якіх арганізаваная група можа паназіраць за дзейнасцю іншай арганізаванай групы. Праўда, злачыннай. Увогуле, за мінулы тыдзень Лукашенко адзначыўся вельмі дзіўнымі заявамі. Напрыклад, ён сказаў, што ў канфлікце ў Палестыне вінаваты ЗША. Але ён іх заўсёды вінаваціць ва ўсім. Магчыма, неўзабаве скажа, што беларускую карову абасраў амерыканскі арол. Таксама ён адзначыў, што праблема з дактарамі, пра якую усе гавораць, занадта перабольшаная. Напрыклад, у маёй паліклініцы ніколі не было праблем з вузкімі спецыялістамі. Няма вузкіх спецыялістаў, няма праблем. Пры гэтым ён адзначыў, што ўсё ж такі дактары сапраўды сыходзяць са сваіх працоўных месцаў. І нават знайшоў вырашэнне гэтай праблемы. Не хочаш працаваць доктарам? Дыплом на стол. І мне падабаецца гэтая яго ідэя. Усё ж такі лепш дыплом на стол, чым твар у асфальт. Праблема ў нашай краіне не толькі ў тым, што дактары не жадаюць працаваць за такі невялікі заробак, але і ў тым, што дактароў у нашай краіне занадта часта саджаюць. Чаму? Дакладна незразумела. Але, можа, міліцыянты прыслухаліся да лукашэнкаўскай гамафобнай рыторыкі, але ўсё пераблыталі і пачалі змагацца з медыкамі. Вядома, можа ўзнікнуць пытанне, якое дачыненне Лукашенка мае да медыцыны. Але самае прамое. Ён мае вельмі добры досвед у хірургіі. Напрыклад, паспяхова стэрылізаваў парламент. Навіны свету жывёл. Ой. Вось. Навукоўцы падлічылі, што ў катоў больш за 300 выразаў твару. На меркаванне вучоных, гэтая каціная асаблівасць з'явілася пры ўзаемадзеянні з чалавекам. І калі гэта так, то ў катоў мае быць больш выразаў твару, чым у кошак. Усё ж такі менавіта яны жывуць пад пагрозай кастрацыі. А ў французскім горадзе Без'е сабак абавязалі мець генетычны пашпарт. Неўзабаве новы пашпарт будзе ва ўсіх, акрамя беларусаў. Гэта трэба для таго, каб калі сабака зробіць на вуліцу кубку, а гаспадара яе не прыбярэ, можна было суаднесці яе з генетычнай базай і выпісаць гаспадару сабакі штраф. Але калі шчыра, я трошкі не разумею, як яны плануюць гэта рэалізоўваць. Проста каб падчас генетычнай экспертызы не было ніякіх памылак, прыбіраць вуліцы Без'е мусяць не дворнікі, а крыміналісты. І ці будзе тэрмін даўніны ў гэтага злачынства? Можа, французскі Без'е чакаюць эксгумацыі? А як гэта будзе выглядаць? Алё, паліцыя, у маім двары хтосьці зрабіў кубку? Не хвалюйцеся, мы знойдзем гэтую сучку. Але, калі шчыра, у нейкім сэнсе гэта рэпрэсіўны закон. Проста жывёлы з дапамогай пісяў-какаў адно з адным камунікуюць. Прымусіць гаспадароў прыбіраць какашкі – гэта тое ж самае, што забараніць тэлеграм. Што далей? Французскія жандармы пачнуць спыняць сабак на вуліцах і правяраць падпіскі? Насамрэч, магчымасць пазбегнуць штрафу ва ўладальнікаў французскіх сабак ёсць. Трэба проста надзець сабаку-наморднік на іншае месца. Але дзякуючы гэтаму закону Францыя пачынае нагадваць Беларусь.
у нас таксама магчыма сесці за какашку. Толькі паставіць яе трэба у каментарах на канале у першых. Беларуская армія 12-я ў свеце. Прынамсі, пра гэта распавялі ў дзярж-СМІ, спасылаючыся на замежнае даследаванне. Даследаванне сапраўды было, але аказалася, што гэта было не даследаванне экспертаў, а звычайная пытанка ў інтэрнэце сярод жыхароў іншых краін. Чаму яны паставілі Беларусь на такое высокае месца, невядома, але версіі ёсць. Па-першае, некаторыя з іх маглі ўвогуле даведацца пра існаванне Беларусі з гэтай пытанкі. Ці штосьці ўсё ж такі чулі і ўспомнілі, што ў нас нават бульба у мундзіры. Ці нават ведаюць пра Беларусь шмат і памятаюць, што ў нас ёсць доўг, але пераблыталі вайсковы і банкаўскі. Але беларуская армія сапраўды уяўляе сабой сур'ёзную пагрозу. У першую чаргу для тых, хто там служыць. Так, згодна з данымі Белпола, толькі ў адной інжынернай брыгадзе Мінска у мірны час падчас выканання гаспадарчай працы нашы вайскоўцы атрымалі 7 пераломаў, 3 ранені рознага тыпу, 2 непрытомнасці і 1 укус бадзяжнага сабакі. І гэта добра яшчэ, што сабака не трапіў на тэрыторыю вайсковай часці, бо тады б ён таксама страціў прытомнасць. Вядома, калі распавесці гэта нашым прапагандыстам, яны пачнуць гаварыць, што гэтага сабаку да нас заслалі з НАТО. І можа, нават будуць мець рацыю. Не здзіўлюся, калі гэта французскі сабака, які збег да нас, каб нармальна пасядзець і падумаць. Але падаецца, што нашы вайскоўцы сапраўды вераць гэтае пытанцы. Нядаўна наш генерал па прозвішчу Муравейка сказаў, што калі Літва будзе працягваць закрываць для нас межы, то мы можам прарубіць сабе шлях з дапамогай арміі. Літве сапраўды трэба напружыцца. Цяпер у Беларусі ёсць ядзерная зброя, і з нашай тэрыторыі цалкам могуць паляцець ядзерныя ракеты. Прычым, нават не спецыяльна. Муравейка заявіў, што на Беларусь за 2020 год было зроблена 320 мільёнаў кібератак. То бок на працягу года адбывалася 10 кібератак на секунду. Магчыма, змагаючыся з імі, нашы вайскоўцы і атрымліваюць пераломы. Можа падацца, што Літве зараз будзе дупа. Але з улікам таго, што пагражае Муравейка, максімум кіслая попка. На калегіі Дзяржкамітэта па навуцы і тэхналогіях заявілі, што ў мэтах развіцця навукі у Беларусі плануецца стварэнне новых навуковых школ, а таксама новых навуковых дзіцячых садкоў і новых навуковых паліклінік. Удзельнікі калегіі пахваліліся, што стварылі беларускі электробус з павышаным аўтаномным ходам, а цяпер плануюць уводзіць у розных галінах разумныя тэхналогіі. Але тут трэба быць асцярожным. Калі разумны аўтобус з павышаным ходам зробіцца занадта разумным, ён можа з'ехаць у Польшчу. Прапагандыстка Ольга Бондарова дабілася закрыцця магілёўскай крамы для дарослых. Такія крамы у нас пакуль што не забаронены, але там быў яшчэ музей і БДСМ фотастудыя, дазволу на якія фармальна не было. Гэтым і скарысталася Бондарова. Вядома, што ў нас у краіне па-рознаму ставяцца да БДСМ, але я, калі шчыра, поўнасцю падтрымліваю гэты рух. Па-першае, я лічу, што гэта вельмі важная рэч. Палавое выхаванне. Па-другое, я нібыта створаны для таго, каб займацца БДСМ. Я лёгка магу зрабіць дзяўчыне балюча. Не для гэтага дастаткова проста распрануцца. А па-трэцяе, БДСМ насамрэч не мае ніякага дачынення да гвалту. Нават калі ты раб, ты сам абіраеш, чым і з кім займацца. Сёння можаш з адным, заўтра з іншым. То бок ёсць магчымасць выбіраць уладу. Але калі дзесьці штосьці знікла, то дзесьці штосьці з'явілася. Хай у Магілёве больш няма музея БДСМ, але затое ў Мінску з'явіцца музей піянерыі. І пером, і тапаром. Пад Мінскам прайшоў чэмпіянат па колцы дроў сярод прадстаўнікоў дзяржаўных СМІ. Чэмпіянат прысвечаны таму выпадку, калі Лукашенка раптам пачаў рубіць дровы, каб абаграць палякаў. Хорошие дровишки. Елка, она такая тягучая. Тягучая. Ну, слушай, Европе не выбирать сейчас. Елка, березка. Ну, главное, чтобы тепло было. Да. Жар она дает. Жар дает. Надо подумать, Семенович, как там, чтобы крестьяне, рабочие получили, а не богачи. И главное, чтобы в Польше Дуда и Моровецкий не замерзли. Замерзли? Да, ну что ж. Ну, это ж наши соседи. Да.
может, одумаются. У Лукашэнкі ўвогуле вельмі супярэчлівы адносіны да палякаў. Ён то намагаецца іх абагрэць, то нагрэць. Трэба адзначыць, што для большасці удзельнікаў гэты чэмпіянат у першую чаргу магчымасць пабачыцца з калегамі. А з улікам таго, якія норавы пануюць у дзяржструктурах, няма нічога дзіўнага, што яны пры гэтым імкнуцца трымаць пры сабе сякеру. Удзельнікаў мерапрыемства павіншаваў міністр інфармацыі Пярцоў. Ён адзначыў, што чэмпіянат – гэта ў першую чаргу магчымасць пабыць на свежым паветры, што вельмі карысна для дзяржаўных журналістаў, бо ў іх прысутнасці паветра перастае быць свежым. Таксама на меркаванні Пярцова чэмпіянат – гэта магчымасць аб'яднацца і згуртавацца. І сімвалічна, што журналістам зноўку прапануюць згуртавацца вакол старога пня. Вось і ўсё. З вами быў Слава Манацкі. Подписывайтесь, ставьте подобайки, абурайтеся ў каментарах. І до наступнай суботы.